мамы Лошин, он тата Калошин. І нават я не адмыслова гэта рабіў, але так атрымалася. Вот бачыце, гэта якраз сядзяць 3 чалавекі, пра якія сёння мы будзем з вами гаварыць. З самага правага боку гэта Шлойма, якраз Саламон, да, Саламон Михоэлс, знакаміты наш рэжысёр, і таксама першую чаргу ён актор. Пасярэдзіне сядзіць Пол Робсон той самы, і з левага боку сядзіць Ицек Фефер, паэт і грамадскі дзяяч, яўрэйскі грамадскі дзяяч моцны. І вот бачыце, што зрабіў шрифт з гэтымі 3 галовамі. Ён закрыў твар вот Ицеку, Саламону Шлойме закрыў таксама вокам. А вот Поль Робсон здолеў неяк галаву апусціць, і вось гэта надта сімвалічна. Гэтыя 2 чалавекі крайне, якія акаляюць яго, яны заўчасна загінулі. А вот дзякуючы некаму, да, вышэйшаму суду, Пол Робсон застаўся жывы. Дарэчы, ён быў пазбаўлены амерыканскае грамадства ў 1950 годзе, здаецца, да. Но пасля вот яго аднавілі таксама грамадства, і яшчэ раз ён у 49 годзе прыязджаў у Савецкі Саюз, і 59, здаецца, ён прыязджаў у Савецкі Саюз. І шолом алейхем, рабойсай, майне тайрон, либе фрайнд, хавертесон хаверем, колегесон каліжанкес, їденесон їден, гоетесон гоїм, мірзайнен ногдо, міргейбенон. Heint wollen wir haben als Schmoes wegen dem tragischen Geurl von jüdischen Dichter Ицек Фефер. Сёння мы, і вы, напэўна, зразумелі, што я всіх вас павітаў, всіх, хто хоча далучыцца да нас і паслухаць нас. І сёння мы з вами хотели бы поразмаўляць. Хапы на Шмоес — это такая народная, вот, схапіць размову, да, літаральна, калі перакласці. Менавіта поразмаўляць о трагічным лёсе. Гойрл — гэта старажытнагабрэйскае слово, лёс. Але ёсць яшчэ, напрыклад, і доля, можна сказаць, на ідышы таксама, синонім. Трагішен Гойрл фон jüdischen Dichter Ицек Фефер, пра ідышнага пісьменніка, паэта, першую чаргу, трагічны лёс Ицека Фефера. И, конечно же, зедзихавекон готанойнит, амехая, аганоя, уна фаргениген, он шепт нахесон лофт. Я адмыслова не меняю эту фразу, даю цалкам усе магчымасці памець вялікую асалоду і шчасця ад нашай з вами размовы, і пакідаю я, каб вы нарэшце завучылі весь гэты ідыш на памяць. І зноў жа, ведаеце, я люблю чапляцца за канец мінулай нашай сустрэчы. Столькі было матэрыялаў цікавых пра тое самае вялікае свята Песах. І вот самае такое нам блізкае, роднае, мне даўно гэтыя карцінкі ёсць, але я ўсё забываўся вам паказаць. Гэта наша родная. Вот бачыце, тут нават по-руску написано внизе Гаадак, то есть рассказы о выходе евреев из Египта, издание книжного магазина Гинзбурга, Бобруйск, Минская область. Вы не поверите, это одна из самых апошних книжек, якая была выдана на территории советского, ставшего уже Советского Союза в 1926 году. Можете себе уявить такое? 26 год, Бобруйск. І там было яшчэ типографія, якая вось, напэўна, напаўлегальна дзейнічала. І на іўрыце вот Гагодыш Пейсах напісана в версіі якраз, гэта як бы кніга, якая пособие по правядзенню менавіта сейдера на Пейсах. Ну і, конечно ж, вот сядзяць за столом, бачыце, якраз чамусь не з 7 свечнікамі, а з 5 свечнікамі. Тым не менш. Это наша бобруйская сям'я сядзіць чыясьці. Вось. І вот сама сторонка цалкам, яе разворот, ну не сторонка, 2 сторонки, як бы разворот самой кнігі, бачыце, тут розныя шрифты, гэта тлумачэнні, толкаванні, ну, старажытная мова, габрэйская мова і арамейская мова, все разом.
Гэта каб трошку было весялей нам пачаць, бо ну вось вельмі трагічны лёс 20-го стагоддзя для ўсей нашай савецкай і беларускай і габрэйскай культуры і літаратуры. І канешне, вот сёння мы трошку пагаворым. Чаму? Потому что дзве даты, вот мы знаходзімся з вами паміж дзвюма датамі. Першая дата гэта ўжо прайшла 7 красавіка, і другая дата гэта 8 уже травня, мая. Вы ведаеце, што весь мир святкуе заканчэнне другой сусветнай вайны менавіта 8 травня, 8 мая. Ну, Савецкі Саюз 9, там як бы это все ў ноч рабілася паміж 8 і 9 мая. Ну вот так прынята было. Але вот якраз яшчэ 8 мая была таксама яшчэ адна вялікая, значная, трагічная падзея. Зараз мы пра яе згадаем. Ну і безумоўна, все гэта ў першую чаргу звязана вот з тым яўрэйскім антыфашысцкім камітэтам. Гэта что это такое? Давайте яшчэ раз. Мы уже з вами говорили, некалькі разоў заходзілі на гэту тэму істотную і ў адносінах, напрыклад, да таго ж самого Шмуйла Галкіна, нашага паэта, які жыў вот тут у нас у Беларусі, нейкі час нарадзіўся тут. І яшчэ з розных нагодаў. Ну ніяк не абысцісь бы, настолькі гэта значная падзея. І канешне, вось тут напярэдадні вот заканчэння той сумнай падзеі, якая завецца вайна, і якая, на жаль, актуальная і ў сённяшні час, і ў сённяшні дзень. Таму паслухайце яшчэ раз. Грамадская арганізацыя ў СССР, створаная органамі УНКУС. УНКУС гэта НКВД, па-беларуску УНКУС. У пачатку 42-го года пры Саўінформбюро з прадстаўнікоў савецкай яўрэйскай інтэлігенцыі для прапагандысцкіх мэтаў за мяжой, замест першапачаткова планаванага Эрліхам і Алтэрам міжнароднага яўрэйскага антыгітлераўскага камітэта. Я вам з вами не гаварыў пра Эрліха і Алтэра. Хто гэта такія? Гэта якраз вайна пачалася значна раней, не так, як лічыцца айчынная вайна 41 год. 39 год, конечно ж, пачалася вайна з Фінляндіяй. 39 годзе было якраз вот тое пагадненне з Гітлерам зроблена Молотава-Ріббентропа, вы выдатна ведаеце падступствы, наследства і, конечно ж, і все, што было з Польшчай, і не будзем называць словамі, якія яно заслугоўвае гэты падзея. Тым не менш, вы выдатна ведаеце, што было ў Брэсце, ў Берасці, чым пачалася, як пачалася другая сусветная, прабачце, вайна. Уже якраз у чэрвені, 22 чэрвеня уже 41 года на гэтай тэрыторыі. І что хотелось сказать, что якраз калі вось была акупавана савецкімі войскамі частка Польшы той самай у 39 годзе, то вялікая частка габрэяў трапіла менавіта пад рэпрэсіі, менавіта таго самага АНКУСа, таго самага ГПУ, по-рознаму яно называлася арганізацыя. Ну і да гэтага часу яна нейкім чынам існуе. Напэўна, вы чулі, што літаральна днямі вось тую знакамітую акадэмію ФСБ ў Маскве назвалі імем Дзяржынскага. Не толькі першы ліцэй у Мінску назвалі імем Дзяржынскага, таксама яшчэ вот такую акадэмію ФСБ. Пра гэта гаварыць не будзем. Но тым не менш, Эрліх і Алтэр гэта вельмі вядомыя людзі. Чаму? Таму што яны ўзначальвалі, ачольвалі вялікую партыю Бунт. Партыя Бунт вельмі цесна звязана з Беларусю і з Віленшчынай, з Віленскім краем. Тут усё пачыналася. Больш таго, такі Медэм, Владзімір Медэм, знакаміты, вот, дзякуючы яму, існуе вялікая бібліятэка, цэлы цэнтр у Парыжы, идышны. Мы трошку пра гэта гаварылі, яшчэ пагаворым абавязкова. Таму што я ведаю гэтых людзей, ведаю, мой настаўнік ідышу таксама паходзіць з гэтай бібліятэкі, з гэтага цэнтру, які выдаваў шмат кніжак. Вось, Ніборскі, і бацька, і сын. І менавіта яны сядзелі ў турмах, у савецкіх турмах з 39 года. І калі пачалася вайна, і калі паўстала пытанне выжывання для Савецкага Саюза, таму што імгненна все тыя войскі, якія тут былі сабраныя на гэтай мяжы, яны былі катастрафічна знішчаны, літаральна ў некалькі тыдняў. І, ну,
ведаеце выдатна гісторыю, што гітлераўская армія вельмі хутка ўжо стаяла напрыканцы 41-го года, ўжо стаяла каля Масквы. І каб выжыць, вось савецкі ўрад пайшоў на такую вольнасць, будзем так казаць. Даў пасля ўсіх тых рэпрэсій 30-х гадоў, знішчэння цалкам усіх нацыянальных палітык ад Грузіі до Беларусі, безумоўна. І тут яшчэ трапілі Польша, Літва і Латвія сюды, ну, разумееце. Але вось вайна карэктавала нейкім паводзіны ўрада савецкага, і было прынята вырашэнне зрабіць такі вось менавіта антыфашысцкі камітэт, які павінны былі вось гэтыя два бундаўца ўзначаліць. І, на жаль, гэтага не атрымалася, яны не ўзначалі, не ведаю па якіх мэтах, але яны былі зноў нанова асуджаны, іх выпусцілі нават, далі там магчымасць у гастэлях, паселілі шыкоўных, але вельмі хутка іх нанова арыштавалі, і ўрэшце рэшт яны былі знішчаны, рэпрэсаваны і расстраляныя. Але ўсё ж такі ідэя стварэння гэтага камітэта, яна засталася, і ўрэшце рэшт 7 красавіка 1942 года в советском друку было опубликовано поведомление об засновании еврейского антифашистского комитета. И его заклик до евреев во всем свете за 47 подписями. Основная задача яка уплывать на международную громадскую думу, организовывать политическую материальную подтримку борьбы с СССР супраць Германии. Непосредственное кураторство, яке ажыццяўляў Лазовскі. Лазовскі это был такі знакаміты дыпламат, нават намеснік ці нават сам міністр замежных спраў, ён быў на той час у Советскім Союзе. І да, так, про гэтых людзей мы троху паговорым, я вам покажу фотаздымкі. І гэта одна дата была, 7 красавіка, а з 8 траўня 18 ліпеня 52 года. 42 год, 52 год, разумееце, да, 10 гадоў прайшло. Роўна 10 гадоў, на месяц больш, да. І праходзіў судовы працэс, а дакладней судовая расправа над чальцамі яўрэйскага антыфашысцкага камітэта. І дакладней все лічбы, што атрымалася з людзямі, з вялікім калектывам, больш за 100 чалавек, мы даведаемся з вами трошку пазней. Пакуль што 2 даты ў нас. І зараз паговорым пра саміх гэтых людзей, якія вот трапілі ў гэты камітэт, якія былі не абраныя, а прызначаныя. Але гэта быў сапраўды цвет габрэйскай інтэлігенцыі. Гэта самыя паважаныя людзі былі. Дарэчы, толькі адзін чалавек быў не з гэтага калектыва вялікага, спачатку 47, здаецца, чалавек. І толькі адзін быў не габрэй. Гэта быў знакаміты прафесар, учоны, акадэмік Капіца Пётр. І вот мы з вами бачым на фотаздымке. Цэлы шэраг фотаздымкаў есть. Дарэчы, все было засакрэчана, все было схавана аж до 80-х гадоў. Толькі вось калі ўжо пачалася перабудова, нейкім чынам у нейкіх бібліятэках, у нейкіх цэнтрах пусцілі ў архівы, і вось з'явілася, але матэрыялы захоўваліся, дзякуй Богу, захаваліся. Злева направо пойдзем Іцек Фефер, далей Шмуэл Галкін, той самы Шмуэл Галкін, нас з вами Рагачовер, з Рагачова ён. Саламон Михоэлс, конечно, бачыце, трэці. І ў сярэдзіне ў акулярах сядзіць Бенцион Голдберг. Гэта журналіст, амерыканскі журналіст, які быў таксама нейкім родзічам, зяцем, здаецца, Шолама Алейхема. Ягоная дачка Шолама Алейхема зайшла замуж менавіта за гэтага Бенциона Голдберга. Далей, вось вучоная, таксама біолог і фізіолог Ліна Штерн. І Арон Кац, генерал, дарэчы, было некалькі генералаў, якія былі габрэі, тым больш Кац. Кац гэта самае такое вядомае прозвішча. Гэта якраз з левітаў Арон Кац. І габрэйскі ідышны пісатель Перец Маркеш. Ідзем далей. Яшчэ адзін фотаздымак, іх некалькі фотаздымак, яны прыблізна в адным месцы былі зроблены, напэўна, можа быць, у адзін час розныя людзі. Але вот тут цікава, што першы, напэўна, гэта Лейб Квітко, злева зноў жа сядзіць, а за ім другі, той самы Беньёмін Зускін. Калі памятаеце, вот разам з Саламоном Михоэлсам тэатры, вот адзін Саламон Шлойма быў якраз з каралём Лірам, а шутом менавіта быў Зускін. Вот
такія людзі, да. А з самага правага боку сядзіць Ицек Фефер, ну а за ім сядзіць Кац. Ну і Ліну уже вы бачылі, да. Яшчэ адзін фотаздымак, бачыце, тая самая сцяна, тыя самыя шырмы ззаду, тое самае. І тут уже больше людзей, але вот цікавы гэты фотаздымак, я вам, здаецца, уже яго паказваў, але яшчэ раз, гэта настолькі неверагодна, таму што тут захаваліся подпісы гэтых людзей. Бачыце, тут унізе стаяць лічбы такія, вот 8, 7, 6, 5 і гэтак далей, і недзе над людзямі яшчэ стаяць 9, 10 у версі з левага боку, тыя, што два стаяць. І напісана на двух мовах, напісана па-руску, 47 год, еврейскія пісацелі Москва. І яшчэ жывыя былі. І напісана на ідышы, выдатным почеркам на ідышы. Пачытаем, да, справа налево сидят Шмуэл Галкин, Кушнеров поэт, да, Стронгин, Соломон Михойлос, за тым той самы Бенцион Гольберг сядзіць, Перец Маркіш, пісьменнік, Гірш Смолер, наш Гірш Смолер, ведаеце, што ён напісаў кнігу пра менавіта наша мінскае гета. Ицек Фефер, вот наш сённяшні герой Ицек Фефер. И стоять Бергельсон и Лейб Квитко. Ну и все, вот лашить мое вока, менавіта надпись с правого боку на идыше. Москвы, идыше Шрайбер написано. И вот в больш широким сенсе давайте почитаем гэтае прозвішча, каб ведаць гэтых герояў. Потому что, напэўна, гэтыя людзі перажылі вот тыя 30-е гады и ведали, что, магчыма, не скончится все это так легко, и тем не меньше вот яны взялись за эту справу. В ЕК вошли государственные профсоюзные деятели: Лазовский, Бородин, Брегман, Юзефович, писатели Эренбург, Бергенсон, поэты Маршак, Самуил Маршак, до речи, и Перец Маркиш, Лейб Квитко, кинорежиссер Сергей Михайлович Эйзенштейн, музыканты Давид Ойстрах, Эмиль Гиллельс, ну, такие имена сусветно вядомые. Актер той самый наш Веньямин, он по-русски писался, Беньямин на идыше, Зускин, генералы Крейзер и Кац, герой Советского Союза, командир подводной лодки Фисанович, академики Фрумкин, Капица, вот Петр как раз Капица, Штерн, создатель камерного театра Таиров, актер и главный режиссер Московского государственного еврейского театра Соломон Михойлос был назначен председателем ЕК, секретарем ЕК стал Эпштейн, официальная газета ЕК Эйникайт, 11 Эйникайт на идише, распространялась по всему миру. Огромный тираж этой газеты выходил, здаецца, 3 разы на месяц она выходила, и вот распаўсюджвалась, развозилась по всем свету, дзякуючы дипломатам. И яшчэ один фотаздымак менавіта вот тут, где больше за все их, вот и тут, ну, Михойл стоит чорный, якраз, а нехто піша, не ведаю, хто піша, але за тым, хто піша, якраз вот стоит Сергей Эйзенштейн, наколькі я разумею, да. Это ёсць. І, магчыма, самы левы, вот акулярах, гэта наш сённяшні герой Ицек Фефер. Ицек Фефер. Вельмі коротка ягоную біяграфію, ну, нема часу у нас на гэта гаварыць, і біяграфія вельмі ягоная простая, можно сказать, вельмі, як сказать, горизонтальная, будем так казаць. Ён нарадзіўся, ён равеснік веку, 1900 год, нарадзіўся ён вот у Киевской губернии Шпола, мястэчка Шпола. Я не ведаю, где Шпола дакладна, з якога боку Киева знаходзіцца, я ніколі не бачыў, не быў там у Шполе. У Киеве, конечно, я быў шмат разоў. І цікава, што ягоны бацька быў настаўнік і паэт, народны паэт, і то есть ён уже як бы паэт, пісьменнік у другім пакаленні. Але вельмі цяжкі лёс ягонага жыцця, ён зусім юнаком, пачалася рэвалюцыя 17 гадоў, але ён адразу уже лічуючы тое, што Шпола маленькае мястэчка, і хацелася вырвацца, і напэўна пэўная беднасць, жыццёвая нястача. Ну да, і все, што накаляе моладзеж у гэтыя гады, у такім асяроддзі, у рэвалюцыйны час. І з другого боку запал, канешне, ён імгненна кінуўся у камуністычны рух, падтрымаў яго, больш таго запісаўся ў войска, трапіў у грамадзянскую вайну, больш таго трапіў у палон, некі Денікінская армія яго захапіла, ў Кіеве ён сядзеў у турмах, але, дзякуй Богу, застаўся жывы,
перажыў гэта ўсё, і вот уже 20-е гады ён паміж Киевом, Украиной и Москвой он жил, и друкаваўся амаль, а газет было, идышных газет было безліч. Десятки были и в Украине, и в Беларуси, и в России, в Москве. И он усюды друкаваўся, писал верши бясконца, нешта, все такое прокоммунистичное, проленинское, прокомсомольское, такое все с энтузиазмом, затором, с таким задором. Ну, дивная такая история, агульначалавечая, да. І, здаецца, вельмі рана загінулі ягоныя бацькі, тиф, хвароба, ён сам моцна перахварэў, пераляжаў. І маці, вось гэта сума па маці, сумаванне засталося праз усё жыццё. Ён напісаў цэлы шэраг вершаў, баладаў, прысвечаных менавіта сваім бацькам. Тым не менш, все жыццё, барацьба супраць таго местачковага ладу, супраць таго, безумоўна, конечно, лютага антысемітызму, які акаляў гэтых людзей і ягоных бацькоў, ягоны род праз усё жыццё. І пачнем з чаго? Конечно ж, з ідыша. Ну мы ж вершы з вами читаем. Сёння 2 верша нам трэба прачытаць, менавіта Ицека Фефера. Ідыш, завецца ягоны верш. Трошечку я буду перекладать, добра, по магчымасці, да. І, да, зноў я без гадзінніка астаўся. Добра, Ицек Фефер, Jiddisch. Sie ist Dienst, hat man geschrien in der Zeit von dem Haskolle. Sie ist am Malke, pflegt man schreien in die Gässelich, die Schmolle. In die Saalen von Whitechapel sitzen Heint noch Njokes Mide und melascht sie und pieszczet wie kranke Bas Jechide. Jiddisch heißt nicht Bas Jechidisch. Jiddisch heißt nicht Heuler Jiddisch. Jiddisch ist a blasse Kalle. Jiddisch ist a Sprach wie alle. Durchgegangen alle Neuten, beigekommen alle Teuten. Sie ist doch nicht kein Sprach, was wandert. Sie ist doch nicht kein Sprach, was wandert. Von Hislawitsch, kein Lubavitsch, Jiddisch havert sich mit Slawisch. Jiddisch klingt ein bisschen anders und mit alle Horizonten, was a Sprach kann sich vergehen. Jiddisch klingt auf alle Fronten. Jiddisch nimmt besonders Blitzen in dem Abschein von Rubinen mit die 5 scheinte Spitzen. Bei dem größten der Herz zu dem größten Schreiber Peretz muss man damit Wörter klare machen, uns von sein Haschore anders gar sein Lied wollt klingen, wenn soll nicht Jiddisch singen und der Erste hat doch monisch sich gesteckt gegen sein Reben. Это еще не верш весь, это полова еще, но я трошку вам перекладу, что гаскола, напевно, чули такое слово гаскала, это такой час, коли ось пачалося просвяшчэнне, адукацыя, тое, што ў Европе в 18 веке, у габрэйскай культуры пачалося ў 19 веке, калі габрэі моцна пачалі змяняць свае паводзіны, свой жыццёвы лад і тое, што было звязана непасрэдна з навучаннем і з адукацыяй. І вот про гэта трошку піша ён, што сызадынств, служба для Jiddisch, гэта служба для тых, для гаскольцаў, потому што яны вымушаны былі вучыцца і на ідышы тым ліку. А вот местачковыя людзі, якія жылі ў маленькім вузкіх вуліцах, гэслых, дышмолы, и вот те самые хнёкас, да, хнёкас это недалеко такие, вот недалекі такие, ён так трошку образліва піша про маленькие мястэчкі, але яны, менавіта яны ласцілі і песцілі, вот ласчадзі, он пешчат віакранкі Бас-Ехіда. Бас-Ехіда гэта адзіная дачушачка ў сям'і, звычайна для габрэйскай сям'і гэта не прынята было, звычайна былі вялікія сем'і. Шмат дзяцей. Але вот Бас-Ехіда асобы такі тэрмін, які вот одна дачушка нарадзілася, яе, канешне, песціць і лашчаць. Вось так да ідыша ставіліся ў мястэчку. І, канешне, але ён піша далей, што ідыш гэта не тая самая дачушка адзінокая. Гэта не які-небудзь там, што ж вам сказаць, да, некае цуда дзіўнае, да.
Гойлер, пустое цудо, хідыш гэта цуд. И это не некая там бледная, ніякая невідочная нявеста, якую ніхто не хоча взять замуж. А идыш гэта мова, як і ўсе іншыя мовы. І, канешне ж, праз усе няўзгоды, праз усе смерці мова прайшла. І, канешне ж, вот тут цікавы вельмі зварот Фунхіславіч Кейн-Любавіч. Гэта ёсць песня такая, идышная песня. На жаль, я нідзе не магу знайсці яе цалкам слова, толькі фрагмент. Фунхіславіч Кейн-Любавіч, айдерим-дюм-бом-бом. Фун-Любавіч Кейн-Хіславіч, айдерим-дюм-бом. Ведаеце, што хасіды вельмі, это хасідская песня, вельмі любілі. Якраз яны ездзяць з аднаго мястэчка ў другое, да рэбы, да аднаго рэбы, да другога рэбы. І вот это просто, вот, оказывается, ён ведаў, ён, ну, там не так далёка, вот, ён ж Кіеўская вобласць, дзе ён жыў менавіта, і што ён вандруе, гэтая мова, безумоўна. І, але яна гучыць на ўсіх гарызонтах, і, канешне, і ніколі не можа быць, канешне ж, ну, ніякім чынам нешта кепскае спрыяць гэтай мове, да. І все звязана, вся эта мова звязана со святлом. Тут и Блицен, и Обшайн, и Рубины тут. Ну вот вся она такая, безумовно, яскравая, яркая и, конечно же, вельми характерная, да. И, ну и дякуючи, конечно, згадывается тут письменник Перец, Ицхок Лейбиш Перец. Вот, конечно же, классик идышной литературы, безумовно. И хотелось яшчэ сказать, конечно, вот гашора, такое слово, это здагадка, это гипотеза, что, и, конечно ж, ягоная такая гипотеза, то, что калі песня ці верш читать ці спяваць на нейкай другой мове, идышны верш, то гэта будзе зусім іншая песня, зусім по-іншаму яна будзе гучаць. Такі сэнс гэтых словаў. От die Sprachen uns gegeben, nicht zu plaudern jargonisch, in verstäubte Ghetto-Erter, mir vergessen schon die Wörter, Efscher, Hefker, Blonker, Tomer, wie der Meister von Blonstein, wie die Werk von alten Schomer. Jiddisch schmeckt mit Frucht, mit Reifer, Mieder schmeckt mit Fäusten steifer, es hat die Sprache Dacha Größen und abrechtlich in den Häusern, wie Gleiche zwischen Gleiche gibt, sie keinem sich nicht unter, wie Reiche zwischen Reiche, klingt sie jomtev dick und munter, es klingt lechaim wie vitaim, wie Lemoschel поздравляем, с Верен Каргер Клолестайнис, und wie heimisch Wörter seinen, wie die schönsten Mechotonium, Moskwe, Kreml, Reute, Fonen, und a viele in der Wochen hört nicht auf zu klingen, heimisch, das der Heubenwort nicht sochen. Jiddisch heißt nicht Bas Jechidisch, Jiddisch heißt nicht Heuler Jiddisch, Jiddisch Gott, in nasch euch feier, und der Fahr ist es uns teuer. Ну и протяг эти размов, что такое жаргин, что это не какие-нибудь там жаргон, что не то, что там возникло на неким там гетто, запыленных, обруднелых гетто габрейских местах, да. І, конечно ж, мы павінны забыць тыя словы, якія такія сумнівныя. Эфшер, магчыма, Гефкер, гэта, конечно, такое закінутае, непатрэбнае, Блонкін, бадзяцца па свеце, Томер, гэта таксама неўпэўнасць, быць, магчыма. Вось. І як у казках Блоштейна. Пра Блоштейна трэба асоба пагаварыць. Гэта такі вот самы вялікі і самы геніальны сексот савецкага часу. Так само паэт, пішучы, жудасна напісаў вельмі вялікую колькасць вершаў. І якраз і працы старога пісьменніка Шомара. Шомар гэта наш родны з вамі нясвіжскі, паходзіць ён з Нясвіжа, але большую частку, здаецца, жыў ён у Украіне. Але чым ён знакаміты? Што ён напісаў больш за 200 романаў на ідышы, можете сабе уявіць. Канешне, гэта абсалютна такая жоўтая літаратура. Я шчыра прызнаюся, не чытаў, не бачыў ягоных кніжак, яны зараз, пэўне, не перадаюцца, але вот такі графаман, сапраўдны графаман. Ну і, канешне ж, далей Перец, не Перец, а Фефер, прабачце, перечисляе, безумоўна, тое, што ідыш пахне, як самыя спелыя фрукты, тое, што вось, але ён адначасова дуже моцны, як кулак, вось. І, ну, все перакладаць не буду, канешне, што ён піша, што ён роўны сярод роўных моваў, што ён
багаты сярод усіх багатых. І, безумоўна, ён гучыць святочна і бадзёра. І, канешне ж, слова «ліхаем», да, гэта тое ж самае, што «вітаем» альбо «паздраўляем». І, ну, трэба паменш всякіх клолых, гэта праклёнаў, всякіх там нараканняў, усяго. Але трэба, гэта мова наша, тутэйшая, яна сямейная, хатняя мова, так ён піша, да. І, пэўна, яе павінны вайсці новыя словы. Москва, Кремль і рой Тэфона, чырвоныя сцягі. Ну, такая ягоная. І, канешне ж, самае важнае, самае істотнае для яго слова. Я не ведаю, калі гэты верш быў напісаны. Наколькі я памятаю, я нашоў яго зборніку яшчэ даваенным. Але вот слово «ніцохан» — гэта перамога. Вот яно ўжо гучыць. Ну, канешне, это звязана пэўную чаргу з рэвалюцыйнымі гэтымі всімі падзеямі. І, канешне ж, ён кажа, што «ніцохан» — гэта адно з галоўных нашых словах. І не, ізноў жа, ідыш, гэта не адзінокая дачушачка, гэта, канешне ж, не абы што, а ён гэта агонь, які нават у прыску, у зале гарыць агонь. Вот такі верш ідышны верш. Ну, бачыце, колькі імпэту, колькі задору, але, канешне, без нейкай вот прапаганды вот той камуністычнай, камсамольскай, ён не мог абысціся, для яго гэта было абсалютна роднасна, ён з кроўю, з юнацтвам гэта ў сябе ўсё вабраў, спадзяванні ягоныя, надзеі. І тым больш менавіта, ну, вот менавіта на ім можна ўбачыць той самы гойрал, той самы лёс савецкіх людзей, якія, асабліва той часткі, якія вельмі шчыра прынялі гэтыя ўсе змены, гэтыя падзеі, вялікія спадзяванні, і наколькі гэта ўсё для іх, менавіта для гэтых людзей, вельмі жорстка абышлася з імі гісторыя, і час паказаў ім, да, зусім нешта іншае. Ідзем далей. Вось так выглядае гэты верш на ідышы. Ну, тут даецца 4 старонкі, я нават спалучыў на адной старонцы, але проста, каб пабачыць вам, паказаць вам ідыш таго часу. Гэта менавіта 30-е гады. І тут яшчэ вот якраз пасля той рэформы я з вами гаварыў, што ёсць такіх 5 зычных у ідышы. Гэта F, C, M, здаецца, N і Х, да, яны по-рознаму пішуцца ў сярэдзіне ці пачатку слова і напрыканцы слова. Напрыканцы слова яны трошку спрашчаюцца і змяняюцца. Але вот савецкія часы арфографы вырашылі сэканоміць на гэтых 5 літарах, яны іх прыбралі, і вот тая асноўная літара, якая пішацца ў пачатку і ў сярэдзіне, настала і канчаткова. Таму дастаткова цяжка чытаць, ну, калі прызвычаешся, безумоўна, но тым не менш я вот вам паказаў, каб вы бачылі, як гэта выглядае. Захаваўся такі фотаздымак Пэрэца самога з ягоным подпісам унізе, і вот нешта на нейкія вершы напісаны, цяжка расчытаць, 29-й год, хутчэй за ўсё там напісана, ці нейкія вершы, ці нешта нейкае падарунак, камусьці ён пісаў нешта, прысвячэнне нейкае, напэўна. Вельмі прыгожы малады чалавек, да, дарэчы, ну да, ён вельмі кепска бачыў, да, вочы былі слабыя ў яго. Ўсё жыццё пісаў. І асноўны верш, які хацелася б сёння з вами разабраць, ён великаваты, я не ведаю, ці здолеем мы яго ўсё прачытаць. Магчыма, ён такім самым чынам пабудаваны. Спачатку вельмі, як у папярэднім вершу, згадваліся, бачыце, пісьменнікі габрэйскія, некая культура габрэйская, яго адносіны да гэтай мовы, да ідышнай. То ў гэтым вершы тое ж самае, але стаўленне да ўсёй гісторыі, габрэйскай гісторыі. Ён згадвае гісторыю ад самага пачатку, якая была вядома, яшчэ ад егіпцянскіх часоў, і даходзіць да сучаснасці. І, канешне ж, вось напрыканцы ён вот усе гэтыя камуністычныя ідэалы, і усе гэтыя, як бы, нарматыўныя словы, звязаныя з Савецкім Саюзам, безумоўна, ён без іх абысціся не мог. І тыя імёны, якія вельмі гучныя і якія, канешне, сёння гучаць зусім па-іншаму, і стаўленне да людзей, да гэтых людзей зусім цалкам змянілася за апошнія 40 гадоў. Тым не менш, паспрабуем пачытаць іх бінаід, але самае галоўнае, што гэты верш быў напісаны ў 42-м годзе, 27 снежня. Менавіта тады,
коли вот обкладена была большая частка, ну, немецкие войски стояли на Волзе. И вырашаўся просто лёс, жыццёвы лёс всего этого Советского Союза. І в газеце, той самай газеце «Эйнікайт» быў надрукаваны гэты верш, які б, напэўна, ні ў якім часе, ні перад вайной, ні пасля вайны выйсці ў свет ніякім чынам не мог. Але вот, ну, тут уже ж на цэнзары, напэўна, все сродкі гадзіліся менавіта толькі дзеля таго, каб не тое пра Ніцохан, пра перамогу яшчэ ніхто не думаў, але толькі на спадзяванне на тое, што магчыма нешта можна змяніць, нейкім чынам выстаяць. Верш стаў сімвалам габрэйскага супраціву ў час другой сусветнай вайны, апяваючы гістарычную стойкасць і непакорнасць габрэйскага народу. Ну, гэта проста як бы чужыя словы, але шмат аб чым гаворыць, да. И давайте почитаем, коли ласка. Я прошу пробачення. Наста, кажите мне, коли ласка, колькі часу? Мне немає знову годинника. Є, це достатково часу. 12:35 у нас. А, добре, добре. Ну я просто зорієнтуватися, як не надто розтягувати. Читаем. Ich bin Aid. Ich bin Aid значится я габрей. Я габрей. Der Wein von Deures dicken Deur hat mich gestark in Wanderweg. Die böse Schwert von Pein und Treuer kon nicht vernichten mein Vermeck, mein Volk, mein Glauben und mein Blien. Sie hat mein Freiheit nicht geschmied. Unter der Schwert haben ich geschrien. Ich bin Aid. І одразу переклад. Яна Знаменская. Переклад достатково вельми близкий. Ну, трошечку, може, я буду нечто комментовать. Вино, что ждало в поколениях, давало силы мне в пути. Злой меч страданий и гонений не смог из мира увести. Народ мой, честь мою и гордость от воли не сковал моей. И под мечом кричал я в голос. Да, я еврей. Нит Парис Шлек, нит Титус, Hoben gebrechen, ihm gekannt, mein Stolz gemied. Es trug mein Nomen die Ewigkeit auf alle Hände. Mein Schwung ist kleiner nicht geworden, auf schwarze Scheiters von Madrid. Es schallt mein Ruhm durch Zeit zu Jahren. Ich bin Aid. Аману Титу фараону не удалось сломить мой дух. Лежит он в вечности ладонях, порыв горячий не потух. В твоих, испанская держава, кострах я стал еще сильнее. Гремит моя сквозь годы слава. Да, я еврей. Вы себе уявляете, что, конечно, в советском часе згадывать те жудасныя погромы, які адбываліся ў часы, там, например, испанской инквизиции, и то, что с вами говорили про это шмат, безумоўна, было немагчыма, але вот просто узгадывать габрэйскую, не існавала некой габрэйской гісторыі, існавала толькі камуністычная гісторыя ад рэвалюцыі. Больш нічога. А вот такое магчыма стало, да? Идем далей. Wes Gott der Misri eingemauert, mein Leib in Wend, Gott wehgetun, Hob versät mit Wederreuert und aufgegangen ist der Sohn. Unter der Sohn hat sich gezeugen weg mit Budikis Bashit. Sie pflegen, stechen mir die Augen. Ich bin Aid. Меня замучил египтянин, и тело болью истекло. Засеял землю я слезами, и солнце красное взошло. Под ним дорога из неволи, и терни множество на ней. Они глаза мои кололи, что ж, я еврей. До речі, вот тут цікаве слово будикес, будик. Магчыма, вы чулі гэта слово. Бадяк, это вот тот самый чертополох, что зовется татарник. Дяды мы в дзяцінстве звали, такие колючие шарики, якими кидаюцца, якія каліны созрываюцца. Але вельмі прыгожа ён квітне. Ён вельмі колючий. Вот тут якраз ён колов мае вочы, так пишем Ицик Фефер. Die 40 Jahre von Uralt Leben, was hab gekrennt in Mitbersamt, haben mein Eltern Mut gegeben, Bar Kochbes Ruf hat aufgeflammt, auf jeden Kerl von meinen Leiden, und mehr von Gold hab ich verhit, die Eingespartkeit von meinen Seiden, ich bin Aid. Те 40 лет в песках пустыни, что были словно паралич, мне дали мужество до ныне, и вел меня Бар-Кохбе клич по всем путям нелегких странствий, и было золото ценнее мне деда, моего упрямства. Да, я еврей.
Бар-Кохба, памятаете, я апошні раз вам показывал году, и там, где было якраз намаляваны той самый Рав Акива. Вось. Вельмі цікавы чалавек, незвычайны чалавек, які з гояў стаў сапраўдным габрэем і стаў гонарам нацыі габрэйскай. Але гэта той самы час паўстання Бар-Кохбы, это першае-другое стагоддзе, барацьба з рымлянамі, з якраз імператарам Адрыянам. Der kluger Knecht von Rav Akiva, die Hochme von Jeschaias Wort, haben genährt mein Durst, meine Liebe, und sie mit Hass zu neu gehört. Der Schwung von Makkabäers Helden, in Mordim Blut, in meinen Sitt, von alle Scheiters, Fleck ich melden, ich bin Aid. Морщинных умных рыб Акивы, и среди Исаии мудрых слов я черпал жажду неизбывно, добавив ненависть, любовь. Порыв героев Маковеев давно кипит в крови моей. Мой над кострами голос веял. Да, я еврей. Бачите, тут Рабби Акива згадується пророк Ісая. И вот те самые герои Маккабеи, Маккаби, то самое повстание Бар-Кохбы. Згод унзер шлоймес вундер сейхл, in Wanderweg mich nicht verlost, und Heinrich Heines krummer Schmeichel, hat euch genug mir Blut gekost. Ich Herr Jehude Galei Klangen, Jahrhunderter und wer nicht mit, hab oft gewelkt, nur nicht vergangen. Ich bin Aid. Свет Соломона размышлений меня сопровождал в веках и стоил крови гейны гений, с кривой улыбкой на устах. Ягуду Галеви читая, открыл я множество дверей. Я увидал, не умирая, ведь я еврей. И бачите, весь час ідзе отсылка до старожитной габрэйской истории. А вы ж выдатно ведаете, что еврей 20-е годы цалком был знищены. Все, что с ним было связано, было знищено, спалено. Шнейрсоны сидели по турмах, кто смог, сбег. Вот один году я вам сегодня показал, в 26-м году, это апошняе, что могло выйти на иврите, на этой территории. Тем не менш, бачите, он звертается и до Соломона, и, конечно, звертает до Ягуды Галеви, вот знакомитого, славутого, средневечного письменника ивритского. И, конечно же, не мог узгадать нават Гейны. Гейны абсолютно не идышный и не ивритский поэт, и он писал на немецкой мове, але это Гейны, это классик, это Генрих Гайне, на идыше так и будет, як по-немецку. То вот и менавіта ён іранізаваў, але пісаў ён усё жыццё менавіта на габрэйскія тэмы. Не гаворыш пра тое, што ён бачыў, што такое нямецкі антысемітызм сапраўдны. Der Reusch von Marken Amsterdamer hat mein Spinozen nicht gestört. Allein die Räumen machen Grammer. Die Sonne von Marxen auf der Erde hab abgefrischt mit Reutkeit naher mein uralt Blut und mein Gemüt und mein nicht ausgeloschen Feier. Ich bin Aid. Базаров амстердамских гомон совсем Спинозе не мешал раздвинуть старые препоны. И гений Маркс засиял, и словно обновил лучами кровь, ставшую еще красней, мой дух, мой негасимый пламень, ведь я еврей. Идем по стагоддзях, Спиноза згадывается, конечно же, и до Карла Маркса дошли, вот тут уже революция запахла. Які кров, да, ось, еще краснейший обновил солнечными своими солнечными лучами, от Марса они походят, да. И in meine Augen ist verrannen, die Schein, die Stillkeit und der Drang von Sonnenvergang, Balivitanen, von Mendeles gebelschen Gang, der Scharf von russischen Bagneten, der Blend von Korn in dem Schnitt. Ich bin Azun von die Sowjeten. Ich bin Aid. А взгляд мой помнит неустанно сияние, натиск, тикий зов картин закатов Левитана. Чудесных Менделя шагов, штыков, наточенных от светов и блеска спелой ржи полей. Я верный сын страны Советов, и я еврей.
Левитан, разумеется, это мастак, Левитан, передвижник, конец 19 стагоддзя, и вельмі такія рускія пейзажы, Волга, все этой рэкі, прыгожыя ягоныя, сумныя, вельмі сумныя, дарэчы, пейзажы. І, канешне ж, Мендэле это Мендэле Мойхерсфорум, гэта наш з вами капыльскі пісьменнік, дзедушка ідышнай літаратуры, самы дарагі для нас чалавек тутэйшы, і не мог ён яго не згадаць, безумоўна. Левитана як мастака, а як пісьменніка Мендэле. Das Wiederkoll von Heiferhofen hielt op, wenn Stuta klung mein Kohl. Die unbemerkte Telegrafen, der trockt mich durch Niam und Toll. Dem Schlag von Harz in Buenos Aires und von New York ein jüdisch Lied. Der Schäuber von Berlin in Xeres, ich bin Аид. Не отвечает гавань Хайфы, со мной как эхо говоря, я слышу, как по телеграфу я через долы и моря в Буэнос-Айресе стук сердца, напевы бруклинских детей и ужас букв закона немцев. Да, я еврей. Берлин экзерис. Экзерис это такое вельмі показательное слово старожитно-габрейское, менавіта законы, принятые супраць габрейской культуры, габрейской религии. І нават тут, бачыце, гэта яшчэ 42 год, это яшчэ яны не ездзілі з Михоэлсам у Амерыку, і не аб'ездзілі там Мексіку і Брытанію і Палестыну, але ён піша пра Хайфу, разумееце, яшчэ не было ніякага Ізраіля, толькі праз колькі 6 гадоў, в 48 годзе з'явіцца Ізраіль на картах мира, на мапах. Тым не менш, больш таго ён ведае Буэнос-Айрес, дзе вялікая, вот, як бы яшчэ з 19 века пачалася іміграцыя абрэйская, менавіта з усіх, з Украіны, з Беларусі, канешне ж, вот, з прыбалтыйскіх рэспублік. І бруклінскія дзеці таксама. Вот ён ведаў, што ў Брукліне ўжо тады, зараз я вам казаў некалі, што ў Брукліне зараз менавіта самы вялікі рост абрэйскага насельніцтва, там за год нешта сотні тысяч добавляются. Ich bin Aid, was Gott getrunken, von Stalins Kos, von Glück. Wer will aus Moskwe soll versunken, der Erd verkehren zurück. Dem Sokich, Loi, dem Sokich nieder. Ich gehe mit dem Mizrach Völker mit. Die Russen seien meine Brüder. Ich bin Aid. Из чаши сталинского счастья мне тоже довелось испить. И если кто своей властью Москву захочет погубить, вертеться землю спять заставить, тому скажу я: нет, не смей, я русских братьями считаю, и я еврей. Тут, конечно, вельмі показательно то, что он пье из чаши, сталинской чаши, и, ну, зусім не шмат, 10, это за 10 год до ягонай смерти, до ягонага расстрела было написано. Mein Ruhm, Aschifa beide Stromen, mein Blut, die Ewigkeit bescheint, mein Stolz ist Jankiv Sverdlovs Nomen und Kaganowitsch Stalins Freund, mein Jugend roch sich über Schneien, das Herz ist voll mit Dynamit, mein Mazel flattert in Траншеен. Ich bin Aid. Несется, как с попутным ветром, свет славы, в вечность уходя. Мне гордость крови, Яков Свердлов и Каганович, друг вождя. В снегах моя удача реет, пылает сердце все быстрее, рвется молодость траншеи. Да, я еврей. Свердлова ведаеце выдатна. Город Свердлов был зроблены, да, ягоным ім'ям. І Каганович, Лазар Моисеевич Каганович, один чоловік, який пережив усіх і все. І пережив, дожив до перебудови. И помер своей смертью 90 с нечим годов. Такая особа. Ну, конечно ж, вот, ён мае прямое дачыненне до всех этих подей жахливых, что здарились за время. Un afcepiki nicht die Sonne, was greiten Quorum schon vermir, will ich unter der Reute fonnen, noch hoben nachher so naschir, will meine Weingärtner verpflanzen und von mein Gorel sein der Schmied. Хвел ног, ди гитлерские вертанцин. Ich bin Aid. Назло всем, кто меня хоронит под сенью рдеющих знамен, я буду жить листочком в кроне, безмерным счастьем упоен. Мой виноградник будет в силе, я сам кузнец судьбы своей, спляшу на Гитлера могиле, ведь я еврей.
Вось такі верш. Напэўна, не будзем моцна яго аналізаваць, вы самі ўсё разумееце і ведаеце лёс гэтага чалавека, які напісаў гэты верш. Тым не менш, канешне, трэба сказаць, што гэта было проста маланка сярод неба, так, ужываючы такі расхожы эпітэт, метафору. Чаму? Таму што, канешне, пад венікам усе габрэі сядзелі ўжо ў 37-м годзе. І калі пачалася вайна, калі ўжо ведалі, в 42-м годзе ведалі, што адбывалася на гэтай тэрыторыі, дзе мы з вами знаходзімся. І, безумоўна, мне так хочацца верыць. Так, по всякілякім разе пішуць людзі, якія дажылі да гэтага часу, тое, што сапраўды гэта была неверагодная падтрымка. Больш таго, гэта газета разыходзілася па ўсім свеце, гэта все чыталі все габрэі всяго міру. І некага нейкі жыццёвы сэнс, напэўна, яна магла, гэты верш мог, гэта газета, гэты верш мог даць гэтым людзям. Давайте трошку паглядзім фотаздымкі. Нават захавалася ў Гарвардскім універсітэце, раю ўсім вучыцца ў Гарвардскім універсітэце і вашым унукам. І там захавалася гэта ўлётка, больш нідзе не мае, толькі там, дзе Ицек Фефер і Саламон Михоэлс, яны, здаецца, 7 месяцаў яны ездзілі па Злучаным Штатам Амерыкі, Канада, Мексіка, Великабрытанія і, напэўна, часткова Палестына ці блізка яны былі. Больш таго, ім вельмі спрыяльна ставіліся да іх амаль што ўсе, акрамя адной партыі, сацыялістычнай партыі, гідычнай сацыялістычнай партыі. Падтрымка была неверагодная. На мітынгах на іхных збіралася да 50 000 чалавек, можете сабе ўявіць. Пра якія грошы былі забраныя, якія сродкі. Джойнт быў выгнаны ў 30-х гадах, дарэчы, тая самая арганізацыя, якая падтрымлівае да гэтага часу всіх габрэяў усяго свету. Але тым не менш, менавіта яны, здаецца, 1000, пакуль яны ездзілі, яны сабралі грошы і купілі 1000 санітарных машын, менавіта для фронта савецкага. І паглядзім, ёсць такая серыя фотаздымкаў, дзе Ицек Фефер і Саламон Михоэлс, Шлойма Михоэлс. Як кажуць разумныя людзі, зараз гэта ўжо афіцыйна пацверджанне, тое, што Ицек Фефер быў завербаваны НКВД, НКУСам тым самым, і яшчэ ў 30-е гады ён, канешне, быў наглядчыкам за... Не ён мусіў ехаць, безумоўна, былі больш вядомыя людзі, больш значныя для культуры, нават Савецкага Саюза людзі павінны былі ехаць з Михоэлсам. Але тым не менш паехаў ён. Чаму? Таму што менавіта ён быў сексотам, ён быў сапраўды тым стукачом, які даводзіў все, што адбывалася, все запісваў, все фіксаваў за Михоэлсам. Але на фотаздымку, яны ўжо ў Амерыцы, яны вельмі, бачыце, шчыра, хоць па Михоэлсу гэта не скажу, што яго ёсць такая насцярога троху. Перец больш прыязна, прабачце, Фефер больш да яго прыязна сядзіць. Дарэчы, больш таго, яны звярталіся вельмі моцна у рэлігійнай арганізацыі з равінамі, рабінаў. Адзін з рабінаў, на жаль, не падпісаны гэты фотаздымак, я не ведаю, што за рабін тут, яны чытаюць нейкую паперу, разам Михоэлс і Фефер і амерыканскі рабін. Яшчэ адзін фотаздымак, той, што мы бачылі сёння пад надпісам, дзе я вам распавядаў тую гісторыю жахлівую, калі Поль Робсон прыехаў у 49-м годзе, а Фефер быў арыставаны ўжо ў 48-м годзе, ён ужо сядзеў у турме, і нешта чуў Поль Робсон пра гэта. Чаму? Таму што апошні ягоны канцэрт павінны быў адбыцца у зале Чайковскага, так званым у Маскве. І ён, як кажа легенда, конечно, тут цяжка. Хаця нават Шастаковіч напісаў нешта пра гэта, яшчэ нейкія ўспаміны ёсць. Здаецца, Пастэрнак напісаў пра гэту гісторыю. Успаміны, што ён проста, Робсон сказаў: ну-ка дайце ка мне Фефера, мой лепшы сябра, дзе мой Фефер? Ён ведаў, што Саламон Михоэлс загінуў уже і ў Мінску, але спадзяваўся, што Фефер яшчэ жывы.
І што зрабіла НКВД, НКУС? Яны вызвалілі самую галоўную, Москва завецца, самы галоўны гатэль у сталіцы з нашай краіны, і засялілі туды таго самага Струмы, вычысцілі, вымылі яго, перапранулі, падкармілі феферам, накрылі шыкоўны стол з ікрамі і з ласосямі, не ведаю, з чым яшчэ, з сеўрюгамі, і пасадзілі яго. Размаўляць яны не маглі, таму што, напэўна, Робсон трошку ведаў, альбо трошку зразумеў. Кажется, фефер паказваў вот такія знакі яму, што мы все ў турме, што нельга нам нічога гаварыць. Но, тым не менш, вот, дзякуючы гэтай сустрэчы, Пол Робсон ўсё ж такі спеў вот эту песню, про якую мы чулі, з вами гаварылі, партызанскі, віленскіх партызанаў, і спеў менавіта на ідышы ў 49-м годзе, калі жахлівая вот пачалася кампанія касмапалітызма, вельмі блізка была тая кампанія да знішчэння ўсяго камітэта і кампанія тых самых урачоў-урадзіцелей, шкоднікаў. Яшчэ адзін фотаздымак. Паралельна з тым самым яўрэйскім антыфашысцкім камітэтам была створана Сусветная арганізацыя міру, вот, якую ачольваў таксама вот, знакамітейшы учоны Альберт Эйнштэйн. І яны з ім, конечно, не маглі не сустрэцца, і бачыце, все сіяюць, все улыбаюцца, все шчаслівыя. Яшчэ адзін фотаздымак на некае паседжанне. Міхойл сядзіць у сярэдзіне, два амерыканцы з бакоў побач з ім, а злева сядзіць наш самы пісьменнік, паэт Ізек Фефер. І яшчэ адзін фотаздымак адразу пасля вайны. Гэта такі мемарыяльны мітынг па загінулых габрэях. Ведаеце, што менавіта гэты камітэт яўрэйскі, ён пачаў стварэнне Эренбург і шэраг яшчэ ягоных паплечнікаў, яны збіралі так званую чорную кнігу. Кнігу тых злачынстваў, якія адбыліся на тэрыторыі Беларусі, Украіны, Літвы, ну і ўсяго гэта краю, дзе вельмі кампактна жылі габрэі, і дзе адбывалася тая падзея Шоа, альбо катастрофы, альбо в нашым маўленні Галакосту. І вот адбыўся мітынг такі, на жаль, дакладна не ведаю даты, 45-й год, пасля вайны ўжо, і тут яны яшчэ жывыя, яшчэ яны не арыштаваныя. Гэта Ізек Фефер, вот ён з правага боку, самы крайні, в окулярах, абрэзаны трошку. Зускін, той самы Беньёмін, Шут, той самы Шут з Караля Ліра. І Леонід Уцёсаў, вот шляпа ягоная на вочы насунута. Леонід Уцёсаў таксама наш чалавек, ведаеце ж, безумоўна, ён габрэй, да. І пакажу вам яшчэ адзін. Усе яны былі арыштаваныя. Зараз мы пачытаем лічбы, якія, што сколькі чалавек трапілі пад рэпрэсіі. Але гэта вот захаваўся такі з архіваў. Зусім на нейкі невялікі час пусцілі ў маскоўскія архівы нейкіх навукоўцаў, і нешта яны ўсё ж такі вывудзілі. Вот адзін з лісткоў такі. Гэта якраз перадача Перецу Маркішу. Перец Маркіш, выдатнейшы паэт, цікавы. Дарэчы, ён напісаў цэлую гіганцкую паэму. Мы з вами абавязкова да яе дойдзем, пачытаем. Гэта паэма, прысвечаная смерці Міхойлса. Канешне ж, ён ведаў, што Міхойлс загінуў не сваёй смерцю. Ён цэлую ноч пісаў і, даецца, нават на развітанне з ім ён яшчэ пачытаў гэту паэму. Перец Маркіш, што яму перадавалі ягоныя родзічы? Ці было магчыма? Напэўна, нічога ім не перадалі, але паперка захавалася. Брюкі парусінавыя, тужырка парусінавая, піжамная, сандалеты жоўтыя, комнатныя туфлі чорныя, 3 пары трусиков и 3 майки. 2 пары трусов черных сатинах, одни белые трикотажные, 2 майки белые, 1 голубая. Сорочки верхние, шелковые, трикотажные, 1 голубая с короткими рукавами. Платки носовые 4 штуки, 2 в клетку, 2 голубых. Носки 4 пары новых, 2 куска мыла туалетного. Пальто летнее синее зачеркнуто, написано пальто, черное, 10 очки. Ну, дежавю, пробачьте меня, конечно. Ничего вам не нагадывая это. Огучивать не буду. Вернувшись в США, з Советского Союза в 49 году, Пол Робсон организовал лист
оборону Фефера, які падпісалі сярод іншых пісьменнік Говард Фаст, тагачасны старшыня Сусветнай рады міру, французскі фізік Фредерік Жоліо-Кюрі. Ведаеце, Марія Кюрі, Жоліо-Кюрі, гэта сям'я. Магчыма, ліст Робсона на 3 гады адтэрмінаваў гібель Фефера. Ну, 52 годзе адбыўся той страшны суд, і іх усіх вельмі хуценька, без абвяшчэння расстралялі. Агулам па справе ЯК, тут трэба памяняць, ЯК, было рэпрэсавана 125 чалавек. У тым ліку 23 былі расстраляныя, і 6 памёрлі падчас следства. Сядзелі, ну, першыя былі арыштаваны Гофштейн, як не памыляюся, другімі вот якраз уже трапіў і менавіта Ицек Фефер, і яны яшчэ у 48 годзе, прабачце, і ў канцы в самым. І сядзелі до 52 года, 3 гады сядзелі. Жуткія, жахлівыя адбываліся здзекі над імі, іх усіх пыталі, іх заставлялі падпісваць усе дакументы. Фефер нібыта сам ішоў на супрацоўніцтва, але яго таксама збівалі, яго страшна катавалі. Але на судзе амаль усе не прызналі сваю віну, адмовіліся ад усіх паказанняў. І нават Фефер спачатку прызнаваў, але пасля уже в самом канцы таксама сказаў, што все, што ён падпісваў, гэта было прымусова зроблена. Стаіць 2 помніка. Вот гэты левы помнік, гэта Москва, Донское кладбище, Донскія могілкі, так званы, мемарыял. А з правага боку гэта у Ізраілі, хоць я не ведаю, на якіх могілках, я не знайшоў. Вот фотаздымак ёсць, а дзе дакладна ён стаіць, на жаль, я не ведаю. Я быў аднойчы ў Ізраілі, доўгі час дастаткова, але не бачыў гэта помніка, быў на розных могілках. На жаль, не скажу. Але вот тут все імёны, вот, прычым на іўрыце напісаны все імёны, якія загінулі менавіта 12 жніўня до 12 жніўня 8 месяца 1952 года, якія былі непасрэдна расстраляны ў адзін дзень. Ну, часткова зовут, тому что там 5 ці 6 паэтаў было, таму зовут Квітко, Гофштейн, гэта, значит, Ицек Фефер, гэта, хто ж яшчэ там, да, Маркіш таксама, да. Зовут ноч расстраляных паэтаў. У нас своя ночь расстрелянных поэтов, в России своя ночь расстрелянных поэтов. Хотя, ну, все ж таки большинство не поэтов было, но тем не меньше, это самая яркая такая частка. Все они переличены там, тут на иврите, а на русском помнику по-русски. Вот что написано на помнике на русском. Расстрелянным 12 августа 1952 года руководителем и членом еврейского антифашистского комитета СССР Лазовскому, Бергельсону, Ваттенбергу, Ваттенберг-Островской, Гофштейну, Зускину, Квитко, Маркишу, Тальме, Теумин, Феферу, Шемелевичу, Юзефовичу и другим безвинно репрессированным и казненным в связи с делом ЕАК. Дата открытия 21 вересня 2004 года. Яшчэ можно было тады, бачите, зараз, конечно, такое было немагчыма. Установлены по инициативе на сродки Международного культурного центра имя Соломона Михоэлса. И апошняе, что я хотел вам показать, есть выдатный фольклорист, этнограф от конца 19-го, початку 20-го стагоддзя Майсей Береговский, які записал сотни, то нават тысяч, некалькі тысяч песень, собрал их, опрацаваў, пераклаў і зрабіў нават транслітерацыю ўсіх гэтых, і на ідышы яны. І вот выходзіў у 37 годзе, ён яшчэ паспеў выдаць такі зборнік. І вот што ён аўтар, ён адзін аўтар, але вот вокладка гэтай кніжкі у вас перад вачыма, ідышы фолкслідер, ідышныя народныя песні, да. І напісана ўнізе, не надта добра видно, я вам пачытаю, Цной Гештэлт, Моисей Береговский, Береговский, он и Фефер. Цной Гештэлт, ну, складена, составлена книжка. И на самой справе вот что он сам пишет в своем дзённіку, Исааку Рабіновичу, своему знакомому, да.
25 красавіка 1937 года. Нарэшце я падпісаў дамову на выданне гэтага зборніка. Укрнацменвыд выдавецтва. Вот такое выдавецтва было под такой абрэвіатурай. Мне навязалі Фефера у кампаньёны. Гэта да амаль скончанай працы. Я змагаўся доўга, усяляк адбаярваўся да гэтай гнюснай прапановы, але ўрэшце рэшт павінен быў здацца. Нават вот, як не дзіўна, нават этнографу і народным песням, фальклору едышнаму трэба быў, канешне, наглядчык з НКВД. І ён стаў такім чынам сааўтарам. Вот такія справы. Шчыры дзякую усім ашейным Данк, зайт Миргизун, Штаркун Мацліек. Зараз мы паслухаем той самы верш на ідышы ў выкананні самога Ицека Фефера. Ён быў запісаны якраз у 1943 годзе, калі Ицек Фефер разам з Саламоном Шлоймом Михоэлсом былі ў Амерыцы. Паслухайце, ну і калі будзе яшчэ час, я магу праспяваць вам песню. Чакайце, вот я почитаю. Ицек Фефер lehnt sich ich bin Aid, was ist rekordiert geworden bei dem Schleumen Шехиес zusammen mit Шлойме Михоэлс. Ну вот якраз тое, што я вам сказаў, гэта на ідыш напісана. Kein American 1943 1943 годзе. Добра, дзякую. Ідзем далей. Послухайте сапраўдны ідыш. Der Wein von deures dicken Deuer hat mir gestarkt im Wanderweg. Die Beise Schwert vom Pein und Treuer kann nicht vernichten mein Vermeg, mein Volk, mein Gläuben und mein Blien. Sie hat mein Freiheit nicht geschmied, unter der Schwert hab ich geschrien, ich bin Aid. Nicht Paare Schläg, nicht Titus Homen, oben zerbrechen ihm gekennt mein stolz Gemüt. Es trockt mein Nomen die Ewigkeit auf ihre Händ. Mein Schwung ist kleiner nicht geworden auf schwarze Scheiters von Madrid. Es schaut mein Ruhm durch Zeit und Jorn, ich bin Aid. Wenn so der Mitzri eingemäuert mein Leib im Wind hat wehgetun und hab verseht mit Weh die Reuert, hinaufgegangen ist Asun. Unter der Sonne hat sich zezeugen, a Weg mit Budikes Baschid, sie fliegen stechen mir die Augen, ich bin Aid. Die 40 Jahre für nur alt Leben, was hab gekränkt im Midbarsand, ob mein älter Mut gegeben. Bar Korbes Ruf hat aufgeflammt auf jeden Kehr von meine Leben, und mehr von Gold hab ich verriet, die Eingesparkeit von mein Segen, ich bin Aid. Was darf ich Gold? Hab es geklieden, wenn hab kein Winkel nicht gehabt. Mein Geist, mein Heuchen und mein Trieb, hat es gekennte machen satt. Schimschna Gibers Hor, was Lille hat abgeräubt, oben gegliebt, gesättigt mehr wie Rändler Kiele. Ich bin Aid. Der kluger Knetsch von Reb Akibe, die Chochme von Jeschais Wort, oben genährt mein Durst, mein Liebe, und sie mit Hass neu geport. Der Schwung von Makkabäer Helden im eurem Blut in meinem Sied, von alle Scheiters pfleg ich melden, ich bin Aid. So hat unser schleumes Wunderseichel im Wanderweg mich nicht verlost,
und Henrich Heines krummig Schmeichel hat euch genug mir Blut gekost. Ich höre Juda Levis Klang in Jahrhunderter und wer nicht mit, hab oft gewelkt, nor nicht vergangen. Ich bin Aid. Der Räusch vom Marken Amsterdamer hat mein Spinoza nicht gestört, allein die Räumen machen Grammar. Die Sohn vom Marxen auf der Erde hat abgefrischt mit Reutkeit naher mein uralt Blut ein Gemüt, ein nicht welken dicken Feier. Ich bin Aid. In meine Augen ist verranen die Schein, die Stillkeit und der Drang von Sohn Vergang bei Levitanen, von Mendeles gebenchten Gang, die Schar von russische Bagneten, der Blend von Korn in dem Schnitt. Ich bin a Sohn von dieser Wetten, ich bin Aid. Das Wiederkoll von Haiferhafen hilft top, wenn's tut a klung mein Kohl. Die unbemerkte Telegrafen, der trogen mir durch Jam und Toll, dem Schlag von Harzen Buenos Aires, von New York Aidisch Lied, dem Scheuder von Berliner Gseires. Ich bin Aid. Ich bin Aid, was hat getrunken von Stalins Wunderkost von Glück. Wer's will, als Moskwe soll versunken, die Erd verkehren zurück, dem sag ich Loi, dem sag ich nieder. Geh mit dem Israch-Völker mit, die Russen sind meine Brüder und ich bin Aid. Mein Ruhm, a Schiff auf beise Stromen, mein Blut die Ewigkeit bescheint, mein Stolz ist Jakov Sverdlovs Nomen und Kahanowitsch Stalins Freund. Mein Jugend trogt sich über Schnee, das Herz ist voll mit Dynamit, mein Masel flattert in Trancheen, ich bin Aid. Ich bin nicht allein, es wächst mein Gewurre, die Schlacht ist heint mein herrlicher Bräut, ich läub den Flamm, ich häub dem Sturm, was trug die bräune Feind atoit. Mein Kraft ist mehr nicht hinterstellig, es schreit von der Reus und Briet, das Blut Papernix und Garelix. Ich bin Aid. Und auf ze picken ist die Sonnen, was gräten Quorum schon vor mir, weil ich unter die Reute Fahnen noch oben naches on Naschir, will meine Weingärtner verpflanzen und von mein Geurl sein der Schmidt, will noch auf Hitlers Käfer tanzen, ich bin Aid. Вось, мои даражэнькія, да, дзякуй Богу, гэта магчыма захавалася ў Амерыцы як тая улётка, як і гэты тэкст захаваўся, запісаны ім менавіта там. І больш таго, ён аказваецца больш, вот я зараз уважліва паслухаў, там некалькі яшчэ куплетаў ёсць, якія не былі ў гэтым тэксце. Ён ніколі не друкаваўся, гэты верш у Савецкім Саюзе, гэта ізраільскае выданне я знайшоў, і там вот чамусьці ў троху скарочанай форме нават. Буду намагацца выправіцца. Дзякуй усім, Олесь, ну можа яшчэ адзін куплет і прыпеў песні? С задовольнением. Да, давайте я вживую, да, проспеваю, да, с гитарой. Niet kemel als du gehst dem letzten Weg. Hoch himmeln bleien verstellen blauwe Tag. Kommen wird noch unser ausgebenkte Schom. Света пойктом труден войнен дом. Ты не кажи, что это день опошний твой. Хоть хмары шэрыя висять над головой, яшчэ ён прыйдзе наш давно чаканы час, і кожны крок за рок, што ўжо не знішчыць нас. Von grünen Palmen soll bis weißen Land von Schnee. Wir kommen on mit unser Pein, mit unseren Wehen, wo gefallen sie der Spritz von unser Blut, sprotzen wird unser Gwurre, unser Mut. Und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut, spritzen wird durch unser Gwurre, unser Mut. Ты не кажи,
ад краю пальмаў да заснежаных мясцін. Нясём свой боль і сваё гора як адзін. Ідзе ўзыдзе крыві хоць кропля з нашых цел, узыдзе наша моц і мужнасць узрасце. Ідзе крыві хоць кропля з нашых цел, узыдзе наша моц і мужнасць узрасце. Då såg ditt kejmålas du geist dem letzten Weg. Хоч himlen blajene farstellen blåjetek. Komen vet noch unser ausgebenkte Schoß. Sveta Point und unser Trott mir seinen Tod. Komen vet noch unser ausgebenkte Schoß. Sveta Point und Trott unser mir seinen Tod. Ты не кажи, что это день опошний твой. Хмары шэрыя вісяць над галавой, яшчэ ён прыйдзе нам даўно чаканы час, і кожны крок за рок, што ўжо не знішчаць нас. Дзякуй вялікі, выбачайце, мне ўжо троху голас падсеў. Спасибо, Олесь. Олесь, огромное вам дякую. Дякую. Всього найлепшого, до зустрічі. Поспіхаў. Дай прейла хафу гарцун. Ашенім данк.